Што прыдумаў Лукашенка і які правал ён прызнаў, за што арыштавалі яго вядомага прыхільніка, а таксама які страшны дакумент сілавікоў атрымалі незалежныя беларускія журналісты. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Бяда з важным прадпрыемствам, новыя планы Лукашэнкі і дрэнныя навіны для некаторых беларусаў. Сёння ў Палацы Незалежнасці прайшла вялікая нарада наконт беларускай фармацэўтыкі ў цэлым і аднаго канкрэтнага прадпрыемства ў прыватнасці. Лукашенка зацікавіўся справамі завода Белвіт Уніфарм. Гэта там абяцалі зрабіць і беларускую вакцыну ад кавіда, і вакцыну ад алкагалізма, а таксама шмат што яшчэ. Але скончылася гэта ўсё даволі нечакана, бо ніякіх вакцын у продажы так і не з'явілася, а дырэктар Белвіт Уніфарма Сергей Большаку, які ўсё гэта абяцаў, падобна быў звольнены. Прынамсі, на цяперашняй нарадзе яго таксама не было. Стартавала сённяшняя сустрэча з дзіўных разваг Лукашэнкі. Спачатку ён расказаў пра хваробы і лячэнне беларусаў. Для того, чтобы обеспечить нормальную жизнь людей, просто нормальную жизнь людей, нужно людей накормить, нужно людей вылечить. Сейчас это очень важно. Лечить нужно их. Заразы в мире предостаточно. Хотим мы этого или нет, какой бы ни была наша Беларусь беленькой, пушистой и синеокой, мы в центре просвещенного мира, и разного рода заразы и болезни туда и сюда следом за человеком перемещаются. Затым жа было заяўлена, што задача Беларусі гэта лячэнне і афрыканскіх сяброў Лукашэнкі таксама. Мы очень много помогаем африканским странам обеспечить безопасность продовольственную, накормить людей, в какой-то степени одеть людей, хотя это поменьше проблема в Африке. Одел, не одел, все равно будешь жить, потому что там тепло и жарко, им не надо столько одежды, как у нас. А вот лечить в Африке людей вопрос номер один. Ну а пасля перайшлі да праблем, пра якія Лукашенка спачатку распавёў прымаўкамі. Но, как в известной поговорке, гладко было на бумаге, да забыли про овраги. Поэтому сегодня говорим о проблемах, с которыми вы столкнулись, и способах решения этих проблем. Ну а затым ён запатрабаваў у чыноўнікаў знайсці вінаватага ў тым, што планы не выконваюцца. І яго 430-й указ, прысвечаны якраз інвестпраекту Белвіт Уніфарм, падпісаны быў, а чаканых вынікаў падобна так і не прынёс. Бо і комплекс па вытворчасці вакцын ніяк не скончыць, і купленае за вялікія грошы абсталяванне тупа прастойвае. Прычым падчас свайго даклада кіраўнік Акадэміі навук Каранік адкрыта паведаміў, што сёння той Белвіт Уніфарм не выпускае аніводнага препарата для людей, только ветеринарные сродки. Хочу услышать следующее. Как реализуется 430-й указ? На нем настаивали. Я согласился, подписал этот указ. Если он не выполнен, почему? Кто ответит? А приходить ко мне в очередной раз, делать умный вид и делать вид, что вы ни при чем, и кто-то этот указ не выполнил, не получится. Далей жа адбыўся цікавы момант, бо Лукашенка даведаўся, што ў Беларусі, аказваецца, ёсць 36 прадпрыемстваў па вытворчасці ветэрынарных прэпаратаў, і толькі 6 з іх належаць дзяржаве, астатнія 30 прыватныя. Рэакцыя была імгненнай. Лукашенка заявіў, што іх трэба аб'яднаць у адзін холдынг, якім будзе кіраваць дзяржава. Вот самое печальное для меня, может, я и не прав, что у нас вот государственное, частное, государственное, якобы тут они как-то управляются государством плохо или хорошо, неважно. А частное, ну подумаешь, пусть сами живут, выживают и работают как хотят. Ну, не совсем так, Александр Ильич. У государства есть механизмы регуляторики, которые позволяют определять политику в этом направлении. То есть руки выкрутить мы им можем всегда, а нам не руки выкручивать надо. Нам надо объединяться и вместе работать. Каранік маўчаць не стаў і шчыра патлумачыў Лукашенку, што прыватнікі не вельмі гараць жаданнем аддаваць дзяржаве кантроль над сваімі бізнесамі. Но сильно не работали в плане, чтобы их подключить к работе в концерне. Нет. Условия холдинга – это передача акций всех как бы в управление холдинга. Поэтому предприятия частной формы собственности, где учредители не государства, акции принадлежат там, частным лицам либо частным компаниям, они не настроены передавать свои акции в управление. А что их настораживает, чтобы передать эти акции
холдингу. Лукашенку такі адказ не вельмі спадабаўся, і прыватных вытворцаў ветпрэпаратаў падобна хутка чакаюць маштабныя перамены, якія не факт, што парадуюць. Бо на гэтай нарадзе Лукашенко даў загад больш пільна заняцца вытворчасцю лекаў і ветэрынарных прэпаратаў, каб іх пасля прадаваць і зарабляць на гэтым грошы. А там, дзе дзяржаўныя інтарэсы і грошы, там размова Лукашэнкі з прыватным бізнесам будзе кароткай. Альбо працуй па нашых правілах, альбо да пабачэння. Нечакана арыштавалі адданага прыхільніка Лукашэнкі. Яшчэ нядаўна дырэктар сталічнага палаца рэспублікі Максім Прыхадоўскі ганарыўся быць ябацькам і лукашыстам. Ён быў дэпутатам мінскага гарадскога савета і адным з арганізатараў перадвыбарчага марафона адзінства. За яго Прыхадоўскі нават атрымаў з рук Лукашэнкі медаль за працоўныя заслугі. Пасля кіраўнік нахваліваў уладу і асабіста лукашэнкаўскую нявестку Ганну Сялук, а цяпер жа ён нечакана знік з усіх працоўных месцаў. У самім палацы рэспублікі робяць выгляд, што ўсё ў парадку, і адказваюць, што дырэктар ці то ў адпачынку, ці то на бальнічным. На самай жа справе Прыхадоўскі знаходзіцца ў СІЗА. Некалькі дзён таму ён быў арыштаваны за карупцыю. Падрабязнасці справы пакуль невядомыя, а сілавікі і прапаганда лічаць за лепшае маўчаць пра затрыманне адданага лукашыста. Страшны документ беларускіх следчых атрымалі журналісты портала «Зеркало». У ім расказваюцца падрабязнасці пра расследаванне справы школьнага настаўніка з Новалукомля. Гэта невялікі горад у Чашніцкім раёне Віцебскай вобласці. Неўзабаве мясцовага настаўніка будуць судзіць за дамагальніцтвы дашкольніц, якія цягнуліся гадамі. Прычым пра ўсё гэта ведала школьнае кіраўніцтва, але на гэта ніяк не рэагавала і нават замоўчвала праблему. Вядома, што цяпер педагогу 53 гады. За сваю кар'еру ён працаваў у некалькіх школах горада, выкладаў гульню на баяне, а таксама мастацкую культуру. У закрытым дакуменце следчыя пішуць, што мужчына пачаў дамагацца дзяўчынак яшчэ ў 2010-2011 годах, але першыя скаргі на яго з'явіліся толькі ў 2021. Тады ён працаваў выхавацелем у лагеры юнацтва Чашніцкага раёна. Па словах школьніц, настаўнік падглядываў за імі ў душы і да іх дакранаўся. Пра гэта дзяўчынкі распавялі іншай выхавацельніцы і дырэктару лагера. Як тыя на гэта адрэагавалі, невядома. Але мужчына працягнуў працу ў сферы адукацыі. У наступным годзе на яго скардзіліся вучаніцы школы нумар 2. Бацькі малых звярнуліся да кіраўніцтва школы, але ж нічога не адбылося. Вось цытата з дакумента. Вядомыя факты гвалту над дзецьмі хаваліся, а настаўнік працягваў педагагічную дзейнасць, у тым ліку з тымі пацярпелымі, ад якіх паступалі скаргі. Канец цытаты. Толькі ў 2024 годзе пасля чарговых скаргаў справа дайшла да міліцыі. На мужчыну нарэшце завялі крыміналку, і цяпер яму пагражае ад 8 до 15 гадоў за кратамі. Што чакае педагогаў і школьных кіраўнікоў, якія ігнаравалі і пакрывалі страшныя дзеянні свайго так званага калегі, пакуль невядома. Незвычайную прэмію ўвялі на мінскім прадпрыемстве. Кампанія «Громін», якая вырабляе пластыкавую упакоўку, абяцае даплачваць па 150 беларускіх рублёў на месяц тым работнікам, якія не кураць. На фірме пацвердзілі, што гэта не прыкол, і такую прэмію яны ўвялі яшчэ пару гадоў таму. Пачыналі з 50 рублёў у месяц і паступова па рашэнні дырэктара павялічылі суму да 150 рублёў. Маўляў, работнікі без шкодных звычак і працуюць больш, і хварэюць менш, бо не бегаюць пастаянна на вуліцу. Таксама ў арганізацыі распавялі, што пасля ўвядзення бонуса некаторыя супрацоўнікі нават кінулі курыць дзеля атрымання грошай. Цікавая гісторыя, пра якую асабліва ніхто не ведае. Аказваецца, што проста на школьны стадыён у мінскім мікрараёне Грушаўка перыядычна сядае верталёт з вельмі важным і вельмі каштоўным грузам. Чарговая такая пасадка трапіла на відэа, і высветлілася, што ў верталёце не чалавек і нават не Лукашенка. Паветраны транспарт належыць ратавальнікам, а на яго борце знаходзіцца донарскае сэрца. Верталёт прылятае на стадыён школы нумар 105 не ўпершыню. Як аказалася, школьны стадыён як пасадачную пляцоўку выкарыстоўваюць больш за 10 гадоў. Гэта самая блізкая кропка да РНПЦ «Кардыялогія», куды і дастаўляюць донарскі орган. За мінулы год такім чынам выканалі 13 даставак, а з пачатку гэтага года верталёт ратавальнікаў даставіў у цэнтр ужо 8 донарскіх сэрцаў. Беларус здзейсніў страшнае забойства суддзі ў Расіі. 14 жніўня ў расійскім горадзе Камашын Волгаградскай вобласці быў забіты федэральны суддзя Васіль Вятлугін. Забойцам аказаўся беларус, ураджэнец Маргоні Сяргей Кібальнікаў, які даўно жыў у Расіі. Ён дачакаўся, калі суддзя выйдзе з працы і сядзе ў машыну. Пасля гэтага нападнік заблакаваў аўтамабіль і некалькі разоў стрэліў у акно кіроўцы. Калі Вятлугін спрабаваў уцячы, Кібальнікаў дабіў яго на праезнай частцы, а пасля адрэзаў суддзю геніталіі і
уставіў іх у рот ахвяры. Затым Кібальнікаў здаўся паліцыі. Па звестках расійскіх СМІ матывам была рэўнасць. Кібальнікаў даведаўся, што ў яго жонкі Алены, таксама беларускі, быў раман з тым суддзёй. Загінуў 20гадовы сілавік. Некралог маладому сяржанту Аркадзю Неўдаху апублікавала брэсцкая міліцыя з пазнакай пра трагічную гібель. Падобна, што ён стаў ахвярай аварыі ў Лунініцкім раёне. Там мужчына на БМВ уначы пайшоў на абгон і выехаў на сустрэчную паласу, дзе урэзаўся ў іншы легкавік, кіроўца якога загінуў. Гэтым загінулым якраз і быў 20гадовы міліцыянт Неўдах. Улады ўзяліся за школьнікаў, і проста з гэтага навучальнага года чакаюцца сур'ёзныя перамены. Асаблівы акцэнт, само сабою, на ідэалогію і ўхваленне Лукашэнкі. Напрыклад, у падручніках па прадмету гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі ажно каля чвэрці кнігі прысвечана незалежнай Беларусі, яе дасягненням і ролі Лукашэнкі. Міністр адукацыі Андрэй Іванец адзначыў, што ў падручніку упершыню падрабязна апісаны 30гадовы перыяд інстытута прэзідэнцтва, уключаючы тлумачэнне паняцця каляровыя рэвалюцыі. Акрамя таго, школьнікаў чакае новы факультатыў пад назвай «Асновы кіравання квадракоптарам». На ім будуць вучыць карыстацца дронамі. Акрамя таго, колькасць урокаў фізкультуры павялічыцца да 3 на тыдзень. На думку чыноўнікаў, гэта дапаможа змагацца з гіпадынаміяй і паляпшаць фізічную падрыхтоўку вучняў. Таксама па фізкультуры могуць з'явіцца хатнія заданні ў выглядзе нейкіх практыкаванняў, але ж як іх будуць правяраць, пакуль незразумела. Ну і таксама з 1 верасня ў беларускіх школах татальна забараняюцца мабільныя тэлефоны падчас заняткаў. Усе смартфоны вучняў будуць забіраць і здаваць у спецыяльныя шафы. Трагічная гісторыя са Слуцкага раёна. Там пабітая мужам жанчына цярпела да таго часу, пакуль не трапіла ў рэанімацыю. Напярэдадні няшчасную збіў муж, пасля чаго яна не звярнулася ані да медыкаў, ані ў міліцыю. Жанчына моўчкі пайшла на працу, але яе твар быў увесь у сіняках, што адразу заўважылі калегі, якія параілі тэрмінова ісці да ўрача. Жанчына спачатку адмовілася, аднак проста падчас працы ёй стала дрэнна і яна страціла прытомнасць. Хуткая дапамога даставіла пацярпелую ў бальніцу, дзе ў яе выявілі цяжкае пашкоджанне галаўнога мозгу. Жанчыну экстрана паклалі ў рэанімацыю слуцкай бальніцы, а яе мужам зацікавіліся сілавікі. На хатняга агрэсара завялі крыміналку за цяжкія цялесныя пашкоджанні, і цяпер яму свеціць калонія. Сын забіў маці, бо не паверыў, што яна не можа хадзіць. Дзікая гісторыя адбылася ў Мінску. 52гадовы сын-алкаголік вярнуўся з чарговай папойкі і пачаў скандаліць са сваёй маці-пенсіянеркай, якая нядаўна перанесла сур'ёзную аперацыю. Мужчына крычаў на яе, збіваў і патрабаваў устаць, а таксама не верыў, што яна проста фізічна не можа гэтага зрабіць. Гэта ўсё бачылі сястра мужчыны і яе дачка, але той прыгразіў, што калі яны ўмяшаюцца ці патэлефануюць у міліцыю, то таксама будуць збітыя. Катаванні працягваліся доўга, і ў нейкі момант у ход пайшла нават піла, а пасля мужчына проста пакінуў маці ляжаць у крыві на падлозе, а сам лёг спаць у тым жа пакоі. Ранкам высветлілася, што жанчына не жывая, і толькі тады іншыя сваякі нарэшце выклікалі і медыкаў, і сілавікоў. У выніку на мужчыну завялі крыміналку за забойства заведама старой асобы, і цяпер яму пагражае да 25 гадоў за кратамі, пажыццёвая ці нават расстрэл. Бязлітасная эклектыка сучаснай Беларусі. У тыктоку з'явілася дзіўнае відэа з фестываля «Мотальскія прысмакі», які праходзіць у Іванаўскім раёне. На ім мужчына з сімвалам расійскіх акупантаў на майцы танчыць пад украінскую песню «Чырвоная рута», а аўтарка відэа выкладвае ўсё гэта, суправадзіўшы чырвона-зялёнымі сцяжкамі. Вось такія дзіўныя часы. Але ў каментарыях думкі падзяліліся. Адным такая сітуацыя нечакана падабаецца, другія ж усё гэта рашуча асуджаюць. Трэція ж жартуюць. Якую майку баба дала, такую дзед і апрануў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.